Самозванец. Таленавіты і дальнабачны палітык. Проститутка. Авантурыстка. Польская оккупация. Час росквіту і пад'ёму. Смута. Калі на Масковіі смута, нам заўжды спакайней жывецца. Поляки съели библиотеку Ивана Грозного. А царпушку не з'елі? Як атрымалася, што стаўленік Рэчы Паспалітай кіраваў у Крамлі? А можа, не стаўленік, а палітык, які спрабаваў развярнуць Масковію на захад? Гісторыя так званага Лжэдмітрія на пачатку 17 стагоддзя гэта самая ўдалая спецаперацыя супраць Масковіі за ўсе часы. У генштабе Рэчы Паспалітай не дуракі сядзелі. Прыкінулі, чаго з Масквой ваяваць. Можна падсунуць ім свайго цара. Хай на яго і моляцца. Яны ж там за Смаленскам любяць цароў, любяць паклоны біць, праўда? А яшчэ любяць таямнічыя гісторыі. Вось ён сапраўдны сын Івана Грознага. Не загінуў, а цудам выратаваўся і вяртаецца на трон. На законны трон, на царства. Гэта раскошная інфармацыйна-псіхалагічная спецаперацыя і ПСО у спалучэнні з палітычнай воляй. Расіяне насамрэч любяць гісторыю Лжэдмітрыя. Чаму? Бо гэта цалкам кладзецца на іхную карціну свету. Вось ён, падступны калектыўны захад. Ляхі з Літвою пасадзілі ім на трон вора, хрыстапрадаўцу, калдуна. Страхі страшныя, а народ праваслаўны яго распазнаў і скінуў. Але маскавіты ж самі яго ў Крэмль запусцілі. Самі на руках насілі, самі каранавалі шапкай Манамаха, прызналі царом, а ягоную жонку Марыну Мнішак царыцай. Спачатку на іх маліліся, а пасля самі забілі. Гэта гісторыя пра хворых людзей з іхнай канспіралогіяй і скрэпамі. – 1601 год. На Масковіі неўраджай і вялікі голад, які будзе цягнуцца ажно 3 гады. У адной Маскве загіне больш за 127 тысяч чалавек. Гэта неверагодныя лічбы. Край пераўтвараецца ў зомбі-ленд. Сярод людзей спее незадаволенасць Барысам Гадуновым, кіраўніком дзяржавы. І пачынаюцца фантазіі. А раптам адзін з сыноў Івана Грознага, Дзмітрый, не загінуў у дзяцінстве, а выжыў. Значыць, ён законны цар, а не Гадуноў. Бо Дзмітрый такім чынам апошні з дынастыі Рюрыкавічаў. Яму і карты ў рукі, але дзе яго шукаць, выжыўшага царэвіча? Вось тут і пачынаецца самае цікавае. Пра тое, адкуль узяўся цудам выжыўшы царэвіч Дзмітрый, ёсць безліч версіяў. Адна з іх беглы манах Грышка Атреп'еў, другая малады шляхціц з усходняй Беларусі, больш за тое бастард караля Стэфана Баторыя. Дакладна, Лжэдмітрый паходзіў з нашай шляхты. Таму ёсць шмат доказаў. Ён добра фехтаваў, ездзіў на кані, ведаў манеры, польскую мову і лаціну, таксама ведаў, толькі што пісаў з памылкамі, акурат, як наша шляхта з-пад усходняй мяжы. Цікава, што нават калі ўзяць версію пра тое, што Лжэдмітрый гэта манах Рыгор Атреп'еў, то паходзіць ён з роду нялюдавых, а гэта стары ліцвінскі род, які пераехаў на Масковію. То бок, як ні круці, наш чалавек, самародак. Гісторыя цара Дзмітрыя ніколі б не склалася без Марыны Мнішах. Так, яны працавалі разам, як Бонні і Клайд. Прэтэндэнту на трон, як і сёння кандыдату ў прэзідэнты, патрэбная пара. Інакш народ сябе проста не зразумее, пачне раптаць і злоўмышляць. Хто ж такая Марына? Дачка львоўскага старасты Юрыя Мнішаха, родам з Карпатаў. Тады гэта рускае ваяводства. Лжэдмітрый, кажуць, быў не надта прыгожы, а вось Марына маладая, сімпатычная, разумная, першая ледзі. Пазнаёміліся яны ў Самбары на Львоўшчыне ў 1604 годзе. Тата, Юрый Мнішак, вырашыў інвеставаць у перспектыўнага палітыка і кандыдата на маскоўскі трон, а Марына прыняла да яго прапанову. Толькі што шлюб меў адбыцца ўжо калі той стане царом. Я ж кажу, разумачка.
У сусветнай гісторыі багата выпадкаў, калі самазванцы прэтэндавалі на трон. Але гэта права трэба яшчэ давесці і ўзяць уладу. Дык як жа гэта атрымалася ў Дзмітрыя, кім бы ён ні быў і як бы яго насамрэч не звалі? Усё 16 стагоддзя, больш за 100 гадоў, Масковія даводзіла, што яна самы страшны і самы небяспечны вораг для Вялікага княства Літоўскага, а пазней і для Рэчы Паспалітай. Ну і вось там пачынаецца смута. Прычым аснову для яе заклаў яшчэ Іван Грозны сваёй палітыкай генацыду і шалёных войнаў. Ён сам і спустошыў сваю дзяржаву. І тут з'яўляецца чалавек, які сцвярджае: «Я царь. Я гатовы забраць тое, што мне належыць, то бок шапку Манамаха». Кароль Жыгімонт Ваза больш заняты шведскімі справамі, бо ён сам швед з паходжання. Але свет не без добрых людзей. Сандамірскія, мнішыхі ды іншыя магнаты Рэчы Паспалітай інвестуюць у кандыдата на царскі трон, на маскоўскі трон. Прычым вайну Масковіі нават аб'яўляць не трэба. Дастаткова падтрымаць грашыма і войскам таго самага Дзмітрыя. А далей хай самі разбіраюцца. І ўсё гэта будзе выглядаць як унутраная справа маскоўскай дзяржавы. Мы-то тут пры чым? У 1604 годзе Дзмітрый з войскам заходзіць на Севершчыну. Трыумфальным маршам ідзе на Маскву, без бою. А ў Маскве акурат памірае зненавіджаны народам Барыс Гадуноў. Лета 1605 году. Крэмль адчыняе свае вароты перед новым царём і царыцай. Дзікі край. Дзікі край. Чаго ж дзікі? Ты паглядзі вакол. Паглядзі на гэтых людзей. Яны ядуць рукамі. Яны не ведаюць відэліцы нож. Я не магу жыць у гэтых змрочных палатах. Гэта труна нейкая распісная, мяшок. Гэта не Італія, нават не Кракаў. Але ж нам будуюць новы палац. Ты можаш збудаваць 3 новыя палацы, 10. Але паглядзі вакол. Выйдзі на вуліцу, ты ж любіш гуляць, ты ж можаш гуляць. А баярскія жонкі і дочкі не могуць. Яны нават у царкве стаяць за загародкай, як быдла. А калі да іх дадому прыходзяць госці, яны мусяць іх напаіць, а потым цалаваць. Ты таксама хочаш, каб я ўсіх цалавала? Успакойся. Гэта пытанне адукацыі. Я адчыніў друкарні. Будуць школы. Тут будзе універсітэт. Я запрашу езуітаў, францішканаў, дамініканаў. На грошы ад сібірскай пушніны, на ясак. Мы зробім тут казку. Ну, гарады, якія нас прымалі, я ўжо вызваліў ад падаткаў. Хай багацеюць, хай усе багацеюць. І тут мы збудуем новый горад. Царство небеснае. Царство небеснае! Паглядзі, все замежнікі тут жывуць у нямецкай слабадзе, як гета. Мясцовыя з імі не ядуць, не п'юць. Гэта скверна. Карты, кнігі, музыка, шахматы, танцы, ўсё для іх скверна. Мы для іх скверна. Ну. Гэту Маскву можна толькі спаліць і пабудаваць нанова. Ты ж ведаеш, я даў абяцанне. Можна кіраваць лютасцю. А можна літасцю. І тады увесь свет будзе для нас добры. Ты нічога не разумееш. Ты нічога і не зразумееш. Нават калі б ты быў сапраўдны. О! Прабач. Я про одно тебе прошу. Шуйскія. Ты іх мілаваў. Всё іхнае кубло. А яны цябе заб'юць. Яны і мяне заб'юць. Зрабі з імі што-небудзь. Я прыняў рашэнне.
мы будуем новый свет, новый Иерусалим. Толькі што гэта не Іерусалім. Что? Гэта Вавілон. 30 ліпеня 1605 году Дзмітрый быў павянчаны на царства шапкай Манамаха, а вянчаў яго патрыарх Ігнацый. Маскавіты самі, ні Літва, ні ляхі зрабілі яго вялікім гасударам, але яго кароткае праўленне менш за год стала для мясцовых сапраўдным шокам. Чаму? Па логіцы, напэўна, ён меўся б знішчаць апанентаў. Гэтага ад яго чакалі, бо такая заведзёнка, але не. З высылак ён вяртае апальных баяраў цэлымі сем'ямі, нават Васіля Шуйскага з братамі, якія яго пасля і заб'е. Вялізныя тэрыторыі ён вызваляе ад падаткаў, баярам дае новыя землі. А вось карупцыі, мздаімству аб'яўляе вайну, запускае рэформы. Дзіўны некі цар, праўда? Не спіць пасля абеду, яго не водзяць пад рукі, як ляльку розныя там пасцельнічыя і сакальнічыя. Сам ходзіць па Маскве, заходзіць у майстэрні, у лаўкі, размаўляе з людзьмі. Часам яго нават целаахоўнікі не могуць знайсці, пайшоў некуды па справах. Цар упершыню смяецца на вачах у людзей. Сорам-то які! Грэх! А самае страшнае, ведаеце што? З баярамі ён размаўляе як з роўнымі. І тыя могуць яму публічна сказаць: «Государь, ты салгал!» А ён за гэта нікога жыўцом у кіпеня не варыць, головы не рубіць, вочы не выкалвае. Дзіва дзіўнае. Скамарохаў тагачасную палітычную сатыру ён дазваляе. Раней іх пераследавалі, а зараз не. Свабода слова. Штосьці тут не так. Народ пачаў раптаць. І самыя дзікія чуткі пра тое, што цар Дзмітрый чаруе каля магічнага люстэрка, што ён некі не такі, а можа антыхрыст, запусцілі тыя, каго ён памілаваў. Баяры Шуйскі. Цар Дзмітрый выканаў сваё абяцанне. Абяцаў жаніцца ў Маскве. Жаніўся ў Маскве. Вясна 1606 года, травень месяц. З вялікага княства, з кароны, з Італіі, з усёй Еўропы прыехалі госці. Гэта меў быць мега-сейшн з феерверкамі, з танцамі. Упершыню, дарэчы, маскоўскія баяры елі відэльцамі. Упершыню з жахам глядзелі, як жанчыны танчаць. Не са сваімі мужамі, а з кім захочуць. Гэта такі фестываль свабоды, бо Масква, здавалася, на лічаныя дні стала сапраўднай еўрапейскай сталіцай. У плане быў і маскарад, самы сапраўдны маскарад. Калі Дзмітрыя заб'юць, то акурат карнавальную маску пакладуць на яго знявечанае цела. А яшчэ скажуць, што ўсё гэта сатанізм, а маска гэта ідал, харя, якой той пакланяўся пры жыцці. Змову падрыхтавалі шуйскія, прычым падманам вывелі людзей на вуліцу пад лозунгам, што Літва хоча забіць цара і трэба яго абараніць. Пад шумок Дзмітрыя самі і забілі. А Пасля была сапраўдная разня гасцей, блізкіх, усіх немаскавітаў, усіх чужых. Так Масква ачышчалася ад скверны, ад Еўропы. Цела Дзмітрыя, парубленае шаблямі, цягалі па Маскве, каля манастыроў, храмаў, паклалі на торжышча, плявалі, мазалі дзёгцем. Калі труп цягнулі праз крамлёўскую браму, з яе зваліліся шчыты, усе перапужаліся. Цела закапалі, але баяліся, што нават мёртвы цар па Маскве ходзіць, а над яго магілай гараць агні. Таму адкапалі, спалілі, прах змяшалі з порахам і выстрэлілі з гарматы ў бок Літвы. Адкуль прыйшоў, туды і вяртайся, маўляў, у пекла. Все гэтыя добрыя людзі, баяры, манахі, стральцы, дзякі, напэўна, не здагадваліся, што ў пекле жывуць яны самі. А што ж стала з Марынай Мнішык? Уначы 27 траўня, калі маскавіты забілі яе мужа, Марыне ўдалося уцячы ў польскі лагер, таксама ў Маскве. Свабода каштавала немала. Гаворка пра выкуп на фантастычную суму – 500 000 залатых. Але дарэмна. Пазней яе ўсё адно схапілі разам з бацькам, які прыехаў на вяселле дачкі, і саслалі ў Яраслаўль, як закладнікам. А раптам атрымаецца яшчэ раз прадаць. Там бы яны і сядзелі, каб у 1607 годзе не з'явіўся новы цар, Дзмітрый, выжыўшы нумар 2. Прычым і ён таксама наш,
Са Шклова. І ён па той самай схеме сабраў войска, пайшоў на Севершчыну, заняў Старадуб. Яго войска, дарэчы, складалася з нашай магілёўскай шляхты і казакоў. І зноў горад за горадам, вярсту за вярстой ён ідзе ў бок Масквы. А новы цар, Васілій Шуйскі, нічога не можа з гэтым зрабіць. Маскву ён так і не ўзяў, спыніўся ў лагеры ў сяле Тушына, чаму маскавіты яго і называлі Тушынскі вор. А вось Марыну Мнішак узяў, ці яна яго ўзяла ў абарот, тут спрэчна. Чарговаму цару Дзмітрыю нумар 2 была патрэбная жонка Дзмітрыя нумар 1 для легітымнасці, а Марыне была патрэбная помста. Таму акурат яна, Марына Мнішак, руліла войскам, калі новы муж уцёк у Калугу, а само войска пачало развальвацца. Але і гэта яшчэ не ўсё. Пасля гібелі Дзмітрыя нумар 2 яна сышлася з атаманам данскіх казакоў Іванам Заруцкім, паспеўшы перад гэтым нарадзіць сына Івана Дзмітрыевіча, які, дарэчы, фармальна быў спадкаемцам маскоўскага трону. Дарэчы, той Заруцкі паходзіў з Галічыны. Яны з Марынай былі, атрымліваецца, землякамі. Ну і авантурыстамі, канешне. Разам яны ўдзельнічалі ў баях за Маскву, разам спрабавалі стварыць сваю дзяржаву ўжо ў Астрахані, на Волзе, але не лёс. Заруцкага ў Маскве пасадзілі на палю. 4-гадовага сына Марыны павесілі. Саму ж Марыну замардавалі ў Каломне, у манастыры. Але па легендзе, перад смерцю яна пракляла новага маскоўскага цара і ўвесь ягоны род. То бок, род Раманавых. Але на гэтым жа гісторыя не заканчваецца, праўда? Праўда, бо быў яшчэ заход войска Рэчы Паспалітай у Маскву летам 1610 году. Пасля перамогі пад Клушыным тады маскаляў проста раскаталі. І далей, неверагоднае прыніжэнне Масковій, бо іхны цар, Васіль Шуйскі, той самы, які скідваў Дзмітрыя, паўзаў на каленях перад нашым каралём Жыгімонтам Вазам, прасіў прабачэння, літасці. Але Жыгімонт быў не такі добры, як Дзмітрый, таму Шуйскі ўсё ж загінуў у вязніцы гастынскага замку. Карма, так бы мовіць, вярнулася, а ён у Маскву не вярнуўся. Войска кароны Літвы стаяла ў Маскве ажно да 1612 году. Маскавіты любяць сказаць, што гэта акупацыя, інтэрвенцыя, але зноў жа, іхныя алігархі, усе гэтыя Салтыковы, Трубецкія, Даўгарукія, Шахоўскія падтрымлівалі новую ўладу. І гэта ж не худародныя нейкія баяры, а эліта, харошыя рускія. Толькі вось новым царом меў стаць не чарговы Дзмітрый, 3-я серыя, а Ўладзіслаў Жыгімонтавіч, сын Жыгімонта Вазы. На Масковіі нават манеты паспелі выпусціць з ягоным іменем. Всё, легітымны цар. А далей быў чарговы віток смуты і вайны за ўладу. І асада Крэмля. Дарэчы, нашая залога ж не была пераможаная ў баі, не-а. Крэмль яны пакінулі з голаду, бо ўжо елі катоў і сабак. І казалі, што нават бібліятэку Івана Грознага з'елі. Што праўда з'елі? Спакойся. Варыць можна скураны ремяні, абутак, а вось кнігі на пергамене з драўлянымі вокладкамі не раю. Былі нават выпадкі канібалізму, калі 3-4 жаўнераў кідалі жэраб каго з'есці. Конніца гетмана Хаткевіча, якая ішла на дапамогу, да іх наўпрост не паспела прабіцца, вось так. Але з Крамлю за блогі нашыя выйшлі са зброяй, з гонарам. Але ж і гэта яшчэ не ўсё, бо вайна працягвалася яшчэ амаль 10 гадоў. Пад Крамлём стаяў і казачы гетман Пятро Сагайдачны, і Лісоўскі са сваім спецназам выпальваў Масковію. Нарабілі яны там бяды. Ну а што рабіць з такімі суседзямі? У 1619-м Жыгімонт Ваза заключыў мір з Масквой на выгодных для сябе ўмовах. Вярнуў родную гавань Смаленск, Севершчыну, Чарнігаўшчыну. А галоўнае, што ўсе гэтыя гады маскавіты былі занятыя сабой. Таму да нас не лезлі. Калі ў іх смута, то ў нас спакой і дабрабыт. Вось-вось. А ты ж ведаеш, што на Расіі штогод адзначаюць 4 лістапада як дзень нацыянальнага адзінства, бо Мінін і Пажарскі паднялі апалчэнне, вызвалілі Маскву, хаця насамрэч яшчэ не Маскву, а толькі раён, Кітай-горад. І гэта ўсё як сімвал вызвалення ад захопнікаў-інтэрвентаў. А вось мне здаецца, што ім адзначаць трэба іншую дату. Якую?
Дзень, калі парэшткі царя Дмітрия выстрелілі з гарматы ў бок захаду. Бо гэта проста цудоўны сімвал таго, як яны самі праз вось гэты дзікі рытуал пазбаўляюцца ад свабоды, дэмакратыі, прагрэсу, рэформаў, ад усяго, што яны зараз называюць заходнімі каштоўнасцямі. Дык яны, атрымліваюцца, не Дмітрыя з гарматы выстрэлілі. Яны сваю еўрапейскую будучыню спачатку лінчавалі, а пасля з гарматы выстрэлілі. Канешне. І кожны раз яны да гэтага досведу вяртаюцца, бо гэта ў іх такі рытуал, напэўна. Кожнага, хто там хоча рабіць рэформы, рухацца на захад, спачатку носяць на руках, а пасля праклінаюць і змешваюць з брудам. Ці забіваюць. І яно ўсё паўтараецца бясконцую колькасць разоў. Вось узгадай часы Ельцына, рэформы Гайдара, вось гэтую семібанкіршчыну, свабоду слова. Яны ж шчаслівыя былі, калі ўсё гэта скончылася, калі Пуцін усё гэта скончыў, увесь гэты заходні карнавал. І зноў прыйшла нармальная такая Масковія, скрэпная, праваслаўная. Яны вярнуліся да сябе. А можа быць па-іншаму? Вось цар Дмітрый хацеў па-іншаму. Узгадай яго словы, кіраваць не лютасцю, а літасцю. І гэта ж гістарычная цытата. Ну і як? Спрацавала? Народу, відаць, хацелася пастрожа, бо інакш і ўлада для іх не ўлада, калі не пастрожа. Відаць. Всё ж такі, чаму у Дмітрыя нічога не атрымалася? Ці магло быць па-іншаму? І што было б, калі б ён там, у Маскве, правёў рэформы, набудаваў універсітэтаў, свабодных эканамічных зонаў? Пакуль будаваць там у іх лепш за ўсё атрымліваецца акурат зоны. Не эканамічныя, не свабодныя, проста зоны. Ну так. Але я ўсё ж такі хачу дакапацца да праўды. У чым прычына? Чаму у Маскве кожная, самая кароткая нават лібералізацыя сканчаецца нейкім трэшам і жахам? Што з імі не так? А давай спытаемся у нашых гледачоў. Пішыце, што з імі не так у каментарах. Ага, калі вам гэта бяспечна, канешне, і будзе вам шчасце. А няшчасця не будзе. Сустрэнемся. Пакуль.